Прывітанне ўсім. Сёння у нас чарговае даследаванне ў рамках праекта DataZen, APCast ад супольнасці DataZen. І сёння мы абмяркуем вельмі магутную тэхналогію. Так, прывітанне. І тэма сапраўды гарачая, бо яна цалкам мяняе тое, як мы працуем з інфраструктурай. Ага. Добра, давайте раскладзем гэта па палічках. Вось калі уявіць типовы працоўны стол гадоў 10 ці 15 таму. Перад вачыма адразу паўстае такая спецыфічная карціна. Суцэльны хаос з правадоў. О, так, гэта быў проста жах. Менавіта. Адзін такі тоўсты кабель ішоў да прынтара. Іншы, з нейкімі дзіўнымі зубчыкамі, ён ішоў да мабільнага тэлефона. Трэці да лічбовай камеры. І кожная новая прылада патрабавала свайго уласнага раздэма. І яшчэ абавязкова ішоў нейкі драйвер, які ніколі не працаваў з першага разу. Сапраўды. І ведаеце, гэтая фрагментацыя, яна ж была не проста незручнасцю. Яна літаральна тармазіла развіцця тэхналогій. Вытворцам даводзілася марнаваць кучу грошай і часу на падтрымку гэтых прапрыятарных стандартаў. Замест таго, каб паляпшаць самі прылады. Вось менавіта. А потым з'явіўся стандарт USB-C. Адзін універсальны порт. Так, якім можна і ноутбук зараджаць, і відэа перадаваць, і нават неважна, якім бокам яго ўстаўляць. Дакладна. Дык вось, сёння мы бачым, што гэтая гісторыя паўтараецца, але ўжо не з жалезам, а за штучным інтэлектам. І наш сённяшні фокус – это модул Context Protocol, ці скарочана MCP. То бок, гэта такі своеасаблівы USB-C для штучных інтэлекту. І наша місія сёння – зразумець, чаму распрацоўшчыкі раптам пачалі масова будаваць уласныя лакальныя серверы на базе гэтага стандарту, замест таго, каб проста спадзявацца на публічныя AI-інструменты. Так, і каб зразумець гэты маштаб, варта зірнуць на праблему вачыма інжынера. Да з'яўлення MCP свет штучнага інтэлекту сапраўды нагадваў тую скрыню са старымі правадамі. Калі вам трэба было даць мадэлі доступ да лакальнай базы даных, вы пісалі спецыфічны код меміта для гэтай мадэлі і толькі для гэтага інструмента. То бок, калі я напісаў скрипт для мадэлі Cloud, каб я начытала маі табліцы, а заўтра вырашыў перайсці на, скажем, лакальную ламу, увесь мой папярэдні код проста ішоў у смятніцу? Абсалютна. Што тут сапраўды захапляе, дык гэта матэматыка ўсёй гэтай сітуацыі. У праграмаванні гэта вядома як праблема m памножыць на n. Звучыць як нешта з універсітэцкага курсу. Крыху ёсць. Але ўявіце, што ў вас ёсць 3 розныя мовныя мадэлі, гэта наша m, і ёсць 4 унутраныя інструменты, напрыклад, Jira, Confluence, база Postgre і проста лакальныя файлы. Гэта наша n. Ага, зразумела. Каб яны ўсе працавалі разам, вам трэба было напісаць 12 асобных інтэграцый. 3 памножыць на 4. Дадаеце одну мадэль, пішыце яшчэ 4 інтэграцыі. Гэта проста геаметрычная прагрэсія складанасці. А з MCP гэтая матэматыка мяняецца. Замест множання мы маем складанне, типу m плюс n. Менавіта так. Модул Context Protocol – гэта адзіная мова зносін. Вы ствараеце сервер для сваёй базы PostgreSQL толькі адзін раз і дадаеце інтэрфейс MCP. І всё. З гэтага моманту любая мадэль можа імгненна падключыцца. Без дадатковага кода. Гэта гучыць надзвычай лагічна. Але ведаеце, у мяне тут вызнікае одно пытанне, такое правакацыйнае. Давайте, слухаю. Вось калі ўжо існуюць тысячы гатовых публічных MCP серверов, я маю на ўвазе, в адкрытых реестрах можна за пару клікаў знайсці серверы для Slack, для GitHub. Навошта тады вынаходзіць кола? Навошта інвеставаць час у стварэнне уласных лакальных серверов? Гэта вельмі справядлівае пытанне. Але адказ крыецца ў тым, для каго гэтыя публічныя серверы створаны. Яны зроблены для угольных выпадкаў. А калі гаворка ідзе пра сур'ёзны бізнес, пачынаюцца праблемы. І першая з іх – гэта бяспека. Так, лагічна. Калі гэта медыцынская установа, яны фізічна не маюць справы адпраўляць даныя пацыентаў праз нейкія публічны API. Дакладна. Вы не можете пропускать конфиденцыйныя даныя пра сервер, які вы не кантраліруеце. Лакальны MCP-сервер застаецца выключна ўнутры вашай закрытай сеткі, за брэндмауверам. Другая праблема – гэта вендор-лок, або залежнасць ад пастаўшчыка. Калі нешта зменіцца на іх баку, твоя сістэма проста абрынецца. Так, змены тарыфаў, абнаўленне API і ўся ваша аўтаматызацыя ламаецца ў адзін момент. Ведаеце, мне падабаецца думаць пра гэта, параўноўваць гэта з харчаваннем у рэстаране супраць гатавання дома. О, цікавае параўнанне. Глядзіце, публічныя серверы – гэта як рэстаран.
Гэта хутка, меню ўжо складзена, табе проста прыносяць ежу. Але ты ніколі не ведаеш, што мяна адбываецца на кухні. Якое масла яны выкарысталі, ці свежыя прадукты. Угу. Ты губляеш кантроль. Менавіта. А лакальны сервер – гэта твая ўласная кухня. Так, трэба выдаткаваць час на нарезку і падрыхтоўку, але ты кантралюеш кожны інгрэдыент. І гэта крытычна важна, калі твае інгрэдыенты – гэта ўнутраныя фінансавыя справадацы. Выдатная аналогія. І сюды яшчэ варта дадаць бізнес-логіку. Публічны сервер нічога не ведае пра вашу самапісную старую CRM-сістэму, якая засталася яшчэ з нулявых. Толькі ваш уласны сервер можна наладзіць пад такія унікальныя працэсы. Добра, давайте тады пагаворым пра рэальныя выпадкі. Што нават распрасадзоўшчыкі зараз аўтаматызуюць з дапамогай гэтых лакальных сервераў? Адзін з самых крутых кірункаў – гэта аўтаматызацыя DevOps. Уявіце, інжынер дзежурыць ночью, і раптам важны сервіс падае. Замест таго, каб уручную капацца ў гігабайтах логаў на дзесятку серверов, ён просіць дапамогі ў AI-памочніка. Які ўжо падключоны да ўсіх гэтых сістэм праз MCP. Так, памочнік ідзе ў логі, аналізуе іх і літаральна праз хвіліну кажа: скончылася месца на дыску ў 3-м кластары. Ого, гэта ўжо значна больш карысна, чым проста прасіць чат-бот напісаць верш. Гэта бяспечны пошук па закрытых базах даных, такіх як SQLite. Але, ведаеце, я тут чытаў пра адзін праект Browser Use, і гэта проста зрывае дах. О, Browser Use – гэта наволкал фантастика. Раскажыце, як вы гэта бачыце? Ну, звычайна мадэль – это такі мозг у банцы, і ён толькі генеруе тэкст. А тут яны літаральна даюць ему лічбовыя рукі. Мадэль просіць сервер адкрыць старонку, знаходзіць палі для ўводу, бере даныя з іншай базы, націскае кнопку «Захаваць» і правярае вынік. Ага, з дапамогай інструментаў кшталту Playwright. Так. І гэта ўжо не проста памочнік, гэта паўнавартасны лічбавы супрацоўнік, які сам перамяшчаецца па інтэрнэце або карпаратыўным партале. І гэта магчыма толькі таму, што ў інжынераў ёсць поўны кантроль над архітэктурай. Гэта тое, што мы называем Enterprise Workflows або карпаратыўнымі працоўнымі працэсамі. Слухайце, усё гэта гучыць вельмі футурыстычна і складана. Калі я чую пра інтэграцыю і аўтаматызацыю браўзераў, я адразу уяўляю каманду з 5 праграмістаў, якія пішуць код паўгода, бясконцыя радкі серыялізацыі даных. Ці так гэта складана насамрэч? І вось тут пачынаецца самае цікавае. Стварэнне сервера на здзіўленне простае. Там літаральна некалькі кампанентаў. Сам сервер, адаптары да інструментаў і транспарт для сувязі з AI. Вось транспарт заўсёды палохае больш за ўсё. Як фізычна ідуць даныя? На адном ноутбуку. То гэта транспарт STDI, стандартны увод і вывод. Праграмы проста перакідваюцца JSON-паведамленнямі. Гэта імгненна і не патрабуе наладкі сетак. А калі сервер дзесьці ў дата-цэнтры? Тады звычайны HTTP з выкарыстаннем Server Send Events. SSI дазваляе серверу асінхронна пушыць даныя кліенту, калі яны гатовыя. Але ж, пачакайце, а як наконт фарматов? Мне давядзецца пісаць гіганцкія JSON-схемы, каб мадэль зразумела мае функцыі. Аказваецца, калі выкарыстоўваць фреймворкі типу FastMCP для Python, там же літаральна магія нейкая. Ну, не зусім магія, хутчэй інтраспекцыя кода. Вы проста пішаце функцыю, ставіце дэкаратар, напрыклад, mcp.tool, і ўсё. Але як фреймворк разумее, якія даныя туды ідуць? Ён глядзіць на вашыя падкасткі тыпаў у кодзе. Калі вы пазначылі, што ID карыстальніка – гэта лічба, фреймворк сам згенеруе схему і скажа мадэлі «сюды толькі лічбы». Фантастика. А як мадэль разумее семантыку? Навошта гэтая функцыя патрэбна? Праграміст жа не піша гэта ў параметрах. А вось тут моя любімая частка. Фреймворк аўтаматычна бярэ docstrings. Радкі дакументацыі. Звычайныя каментары ў кодзе. Так, вы пішаце каментарый для сваіх калег. Гэтая функцыя шукае баланс, але не для адміністратараў. Фреймворк бярэ гэты тэкст і робіць з яго сістэмную інструкцыю для штучнага інтэлекту. Ого! То бок, чым лепш інжынер дакументуе код для людзей, тым лепш яго разумее AI. Вельмі элегантна. Акрамя інструменту, ёсць жа яшчэ рэсурсы і падкасткі. Інструменты, зразумела, яны нешта робяць. А рэсурсы? Рэсурсы – гэта кантэкст толькі для чытання. Напрыклад, актуальны даведнік по архітэктуры кампаніі. Мадэль можа прачытаць яго перад выкананнем задачы.
А падкасткі? Ну, гэта шаблоны для хуткага старту рутінных працэсаў. Гучыць ідэальна. Але ў рэальным жыцці нічога не бывае ідэальна. Асабліва, калі машына атрымлівае доступ да нашых баз даных. Я адразу уяўляю сцэнарый. Мадэль аналізуе табліцу карыставачоў, вырашае, што там беспарадак, і проста выконвае дроп-тэйбл, выдаляе все назаўжды ў мэтах аптымізацыі. І гэта сапраўды галоўны выклік. Аўтэнтыфікацыя і дазволы. Сляпы давер да штучнага інтэлекту – гэта шлях да катастрофы. Інструменты трэба рабіць максімальна вузкімі. Не выканай любы SQL-запыт, а атрымай гісторыю па канкрэтным ID. Уся логіка бяспекі павінна быць на баку сервера. Гэта значыць, абарона ад дурня ўсё яшчэ актуальна, нават калі дурань – гэта прасуваная нейрасетка. Дарэчы, пра памылкі. Я чытаў пра адзін тэхнічны нюанс з дэбагінгам, звязаны з камандай print в Python. О, гэта боль усіх пачаткоўцаў MPT Core. Я уяўляю, ты напісаў код, хочаш праверыць функцыю і па звычаю дадаеш радок print, дэбаг, пачынаем пошук. Запускаеш, і ўсё імгненна ламаецца. Так, таму што мы ж выкарыстоўваем транспорт STDI. Праграмы размаўляюць проста стандартны вывад, жорсткімі JSON-паведамленнямі. І твой тэкст з print трапляе прама ў гэты канал. Кліент бачыць звычайны тэкст, спробуе распарсіць яго як JSON, выдае памылку і проста абрывае злучэнне. І чалавек сядзіць і не разумее, чаму ўсё зламалася аднаго слова. Менавіта. Таму все логі павінны ісці толькі праз std.dir поток памылак. Гэта ўздымае важнае пытанне. Стварыць сервер лёгка, але зрабіць яго стабільным, з маніторынгам і аўдытам – гэта паўнавартосная энтэрпрайз-задача. Ну што ж, улічваючы ўсе гэтыя дэталі, куды мы ўвогуле рухаемся? Ці стане MCP сапраўдным стандартам, такім жа звыклым, як USB? Ці будуць усе кампаніі будаваць гэта ў сябе? Я лічу, што так. Зараз усе сканцэнтраваны на саміх мадэлях. Хто хутэй, у каго больш параметраў. Але мадэлі становяцца проста таварам. Сёння адна лепшая, заўтра іншая. Мадэлі ўзаемазаменныя. А вось твая інфраструктура застаецца. Такім чынам, што ўсё гэта значыць? Кампаніям выгадна не зліваць свае даныя ў публічныя мадэлі, а трымаць іх голымі. Мадэль прыходзіць як такі часовы супрацоўнік, падключаецца праз MCP да тваіх даных, робіць працу і сходзіць. Дакладна. Адбываецца зрух ад выкарыстання чужых чорных скрынь да стварэння ўласных кантраляваных і празрыстых AI-экасістэм. Гэта сапраўды ўражлівая перспектыва. Што ж, дзякую ўсім за ўвагу і за тое, што былі з намі ў гэтым даследаванні. Запрашаем вас азнаёміцца з поўным артыкулам, дзе ёсць все спасылкі і прыклады архітэктуры. Адрес вельмі просты – datazen.top/podcast-ai27. І абавязкова націсніце на сэрцыка пад артыкулам. Гэта вельмі важны сігнал для нас, каб мы ведалі, што вам цікавыя такія глыбокія тэхнічныя тэмы. І, вядома, падпісвайцеся на абнаўленні. Але напрыканцы я хачу пакінуць невялікую ежу для роздумаў. Вернёмся да таго праекта Browser Use. Ён жа не проста кіруе браўзерам. Здаецца, ён можа завучваць новыя навыкі. Так, ён можа назіраць за сятковым трафікам падчас працы. Вы толькі ўявіце это. Ён бачыць, якія схаваныя API-запыты выконвае старонка, калі чалавек націскае кнопку. І можа фіксаваць іх, ствараючы цалкам новы інструмент. Што калі ў будучыні нам наогул не давядзецца пісаць код для лакальных сервераў? Гучыць як фантастыка, але тэхнічна гэта ўжо магчыма. Сервер проста ўсталююць у сеці. Ён будзе ціднямі мопчкі назіраць, як жывыя людзі працуюць у праграмах. І аўтаматычна на хаду будзе генераваць новыя MCP-інструменты, літаральна клануючы чалавечыя працэсы ў лакальную інфраструктуру. Магчыма, мы будуем не проста кабель. Мы ствараем экасістэму, якая хутка сама навучыцца знаходзіць, куды ей падключацца. Ёсць над чым падумаць. Да новых сустрэчай! Да пабачэння!